łaski починаємо розважання над мукою нашого Пана Ісуса Христа. Хвалю Його Небесному Отцу на прославлення і хвалу Його найбоской величі, покорно дякуючи за велику і надзвичайну любов до чоловіцтва, за те, що спаслав свого Сина, як терпів за нас жахливые покуты и принял смерть на крыжи. Это разважание, которое так само для ушанования Найсвятейшей Панны Марии, Мати Болесной Божого Сына. Так само на ушанование святого Юзефа и тих святих, які особливо побожно ушановували муку Христа. У этой опошней части будем разважать о том, что Пан Иисус вытерпел от хвилины укоронования аж до тяжкого скону на крыжи. Усе терпения, кпины и крылды, які он сносил, ахвяруем за грешников, как Збавца обудил ихнее заблуканное сердце и натхнил их до покаяния и життя у правде. Так само будем молиться за все души, які терпят у чистці, как притащивый Иисус погасил своей кровью и огонь ихних муков. Будем так само просить Панну, как Он и нам, у хвилину нашей смерти, да ласку скрухи за грехи, да помог витривати у надії до опошніх хвилини життя на этом світі. души над покутами Єзуса.
najświęciejszym sakramencie pakinu nam Pani swojej łuki. Prosimy Ciebie, da należy nam tak uszanować świętej tajemnicy Twojego ciała i krwi. Aby zauściody odczuwali w sobie prąd Twojego odkuplenia, jaki żywiesz i wladasz z Bogiem Ojcem jedności Ducha Świętego. Bóg, razuście wieki wieczny ja.
браты у Христе Пану, сабратыя у гэтай святыні, таксама ўсе, хто лучыцца з намі падчас відэатрансляцыі. Сёння перажываем трэцюю нядзелю Вялікага посту. Таксама трэці апошні дзень нашых велікапостных рэкалекцый, нашых духоўных практыкаванняў, каб праз гэта наблізіцца да Бога, да нашых бліжніх, аднавіць сваё духоўнае жыццё. Сёння ў Божым Слове пачуем прыпавесць Хрыста пра неўраджайную смакоўніцу. Мы таксама, кожны з нас з'яўляецца Божым дрэвам на гэтай зямлі. Дрэвам, якое мае магчымасць атрымаць Божую ласку, падпітку, каб такім чынам прынесці плён добрых учынкаў, плён прабачэння. Таму просім сёння Хрыста, каб мы праз навяртанне, праз сакраментальнае жыццё былі сапраўды тым добрым дрэвам, той добрай смакоўніцай, якая штодзённа прыносіць багаты плён Божай і чалавечай любові. Інтэнцыя гэтай святой імшы: малюся за памерлых Альбіну, Вітольда, Ядвігу, Яніну, Юзафа і ўсіх спачылых з сем'яў балдоўскіх, Ісак, ад Божай міласэрнасці для іхніх душаў. Перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Божа, крыніца усялякай міласэрнасці і дабрыні, Ты нам даў, як лекі ад граху, пост, малітву і добрыя ўчынкі. Спагадна прымі прызнанне ў нашай слабасці, а калі мы падаем пад цяжарам нячыстага сумлення, няхай заўсёды падымае нас Твоя міласэрнасць праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Аминь. Читание книги Заходу. У тыя дні Моисей пасвіў авечак цесці свайго Етры, святара Мадаянскага. І завёў ён авечак далёка ў пустыню, і прыйшоў да Гарэба, Божай гары. І з'явіўся яму анял Пана, у полымі агню з сярэдзіны цярновага куста. І бачыў ён, як куст палаў агнём, але не згараў. І сказаў Моисей: «Падыду я бліжэй і пагляжу на гэтую вялікую з'яву, чаму куст не згарае». Убачыў Пан, што ён наблізіўся, каб паглядзець, і паклікаў яго з сярэдзіне куста, кажучы: «Моисей, Моисей». Той адказаў: «Вось я». І сказаў Бог: «Не набліжайся сюды, здымі абутак з ног тваіх, бо месца, на якім ты стаіш, гэта святая зямля». І сказаў яшчэ: «Я, Бог айца твайго,
Бог Авраама, Бог Исаака, Бог Якуба. И сховал Моисей твар свой, тому что боялся поглядеть на Бога. И сказал Пан: Я добро бачу покуты народа моего в Египте. Я чув крик ягоний за пригнетальников его. Я ведаю его терпение. Тому сошел я, как вызволить его з рук египтянов и вывести его с этой земли у землю добрую и просторную, где сочится молоко и мед. И сказал Моисей Богу: Вот я приду до сынов Израиля и скажу им: Бог Отец ваших послал меня до вас. А коли яны спытаюцца у мяне, якое у яго імя, што адказаць мне ім? Тады сказал Бог Моисею: Я ёсць, які ёсць. И сказал: Так скажешь сынам Израиля: Які ёсць, послал меня до вас. И говорил далей Бог Моисею: Ты скажешь сынам Израиля: Пан Бог отцов ваших, Бог Авраама, Бог Исаака и Бог Якуба послал меня до вас. Это имя мое навеки, и это напомин про меня с поколения в поколение. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Милосердный Господь и ласкавый, Милосердний Господь і ласкавий, благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродетствы. Милосердний Господь і ласкавий, И Он отпускает все беззаконие Твое и вылечивает все Твои хворобы. И Он житье Твое ратует от загубы, литостью, милосердностью Тебе коронует. Милосердний Господь і ласкавий, Пан здесняет справедливость и правосудие для всех пригнеченных. И Он показал шляхи свои Моисею, сынам Израиля деи свои. Милосердний Господь і ласкавий, Милосердный Господь и ласкавый, долготерпимый и шмат милостивый, бо як высоко взносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тых, кто Его боится. Милосердний Господь і ласкавий. Читание первого послания святого апостола Павла к Коринфянам. «Не хочу, браты, как вы не ведали, что отцы наши усе были под облаком, усе прошли праз мора, усе крестились за Мессием, у облаку и у моры, усе ели ту самую духовную ежу, усе пили той самый духовный напой, бо пили с духовной скалы, что сподорожничало им, а скалой был Христос. Однако больше из них не подобал Бог, тому они были загублены у пустыни. Это отбылось як приклад для нас, как мы не пожидали благого, як ждали яны. Не наракайте, як некоторые из их наракали, и загинули от загубителя.
Усё гэта здарылася з імі, як прыклад на будучыню, бо напісана дзеля павучэння нам, якім выпала жыць у канцы вякоў. Таму, калі некаму здаецца, што ён стаіць, няхай глядзіць, каб не ўпасці. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Покайтеся, каже Пан, бо наблизилось владарство небесное. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час прийшли некоторые і розказали Єзусу про галилеян, кров яких Пілат змішав з їх ахвярами. Езус отказал им на гэтае. Думаете, что гэтыя галилеяне были большими грешниками за усіх галилеян, бо так потерпели? Не. Кажу вам, але калі не покаетеся, усе так само загинете. Думаете, что тыя 18, на якіх звалилася Силамская вежа и забила их, были больш виноватые за усіх людей, якія жылі ў Єрусаліме? Не. Але кажу вам, калі не пакаецеся, усе таксама загінеце. І расказаў вось якую прыпавесць. Адзін чалавек меў у вінаградніку сваім пасаджаную смакоўніцу і прыйшоў шукаць плоду на ёй і не знайшоў. І сказаў вінаградару: «Вось я 3-й год прыходжу шукаць плоду на гэтай смакоўніцы і не знаходжу. Сячы яе, навошта яна займае зямлю?» Але той сказаў яму ў адказ: «Пане, пакінь яе на гэты год. Я абкапаю яе і абкладу гнаеннем. Можа, прынясе плод у будучым, а калі не, сячэш яе». Гэта слово Пана. Дорогие у Христе Пану, сестры и браты, только что мы у Божьем Слове почули приповесть Христа про неурожайную смакоўніцу. Езус хотел сячы яе, але работник винограднику просить, каб дал шанец, что обкопае и обкладе яе угнаеннем. На початку імшы мы узгадали, что кожны з нас на гэтым свеце з'яўляецца свайго роду Божым дрэвам, якое паклікана прынесці плён праз добрыя ўчынкі, праз пашырэнне Божага валадарства, Божай праўды, Божай любові у сучасным свеце. Важна, каб мы не былі бясплодным дрэвам, якое займае зямлю і жыве за кошт іншых. Важна, каб мы былі руплівымі працаўнікамі Божага вінаградніку і такім чынам не толькі нашыя душы збавілі, але таксама дапамаглі нашым бліжнім прыйсці да Пана Бога. У гэты наш 3-й дзень святых рэкалекцый, духоўных разважанняў будзем разважаць, як казалі на пачатку, пра любоў. Вера, надзея і любоў — гэта 3 цноты, улітыя ў нашыя душы на моцы хросту. І таму сёння
хочам асаблівую увагу звярнуць на гэтую трэцюю боскую цноту, якая вельмі важная, бо выражэннем любові да Бога з'яўляецца наша малітва, пра якую учора казалі, таксама наша вера, якая надае сэнс нашаму жыццю, таксама нашыя споведзі, наша праца над сабой. Усё гэта ёсць тымі праявамі любові чалавека да Бога. Сёння важна нам таксама звярнуць увагу на любоў да бліжняга. Калі паглядзім на сучасны свет, то ад тысяч людзей можам пачуць нараканне на недахоп часу. Людзі кажуць, што няма часу на малітву, няма часу, каб адпаведна заняцца сям'ёй, каб апекавацца хворымі бацькамі, няма часу, каб недзе выехаць з сям'ёй, адпачыць і гэтак далей. І можна было б, канешне, на ўсё гэта махнуць рукой і сказаць, што Пане Божа, такім ты мяне стварыў, такім мяне прымай. Але калі паглядзім на гэтыя важныя справы, як малітва, мой бліжні, айчына, уласнае здароўе і ўрэшце рэшт маё збаўленне, ну то прайсці міма гэтых спраў было б звычайным занядбаннем і глупствам. Чыя ж віна, што мы не маем часу? Людзі, якія жылі да нас, не мелі інтэрнэту, не мелі такіх крыніцаў энергіі, якую мы сёння маем, не мелі самалётаў, не мелі машын, але чамусьці неаднойчы нашмат больш рабілі і паспявалі, чым мы сёння. Так ёсць. Вось у чым праблема? Ці мы маем карацейшы дзень? Не. Дзень, ноч, месяцы, гады не змяняюцца ўжо шмат стагоддзяў. Але адказ на гэтае пытанне, мае дарагія, ён адносна просты. Час заўсёды мае той, хто любіць. Калі хлопец і дзяўчына закаханыя, то знойдуць час, каб паразмаўляць, каб сустрэцца, каб напісаць смс-ку, каб патэлефанаваць. Калі я люблю сваіх бацькоў, то таксама знайду час, каб іх адведаць, каб ім дапамагчы. А той, хто не любіць, то заўсёды апраўдваецца, што няма часу. Час – гэта тая рэчаіснасць, якая, дзякуючы любові, памнажаецца ў нашых руках, у нашым жыцці, так як хлеб памножыўся ў руках Езуса, калі ён накарміў тысячы людзей. І сёння менавіта важна ў кантэксце разважання пра гэту любоў у адносінах да бліжніх, каб мы звярнулі наш зрок, нашу увагу, нашае сэрца на некаторыя справы вельмі важныя ў адносінах з бліжнімі. Бо сам кажа Езус, што немагчыма любіць Бога, которага не бачым, калі мы не любім бліжняга, которага бачым, майго брата, маю сястру у веры. Першая справа – гэта бачанне ў бліжніх Хрыста, які для мяне памёр і даў праз гэта мне збаўленне. Бачыць Хрыста ў кожным чалавеку, нават у гэтых блудных, марнатраўных сынах, якія заблукалі. Хтосьці скажа, як гэта магчыма любіць ворагаў. Асабліва ў кантэксце, калі паміж людзьмі ёсць канфлікты, калі ёсць войны, калі ёсць насілле, калі ёсць непаразуменні. Што Езус хацеў укласці ў гэтыя словы? Любіце ворагаў вашых. Гэта натуральна, што немагчыма любіць усіх аднолькава. Кагосьці я люблю больш, кагосьці люблю менш, а кагосьці, можа, увогуле не хачу на вочы бачыць. І так часам бывае ў нашым жыцці. Гэта натуральна. Мы ўсе жывыя людзі. Мы не можам практыкаваць штосьці, што нас пераўзыходзіць. Але ў гэтых словах «любіце ворагаў вашых» Пан Езус меў на ўвазе «не жадайце зла», «не шукайце помсты», «не развівайце ў сэрцы пачуцця гневу». Таму што сваім гневам, нянавісцю ты нічога не зробіш ворагу. Ты толькі сам сябе знішчыш знутры. Бо гэтыя негатыўныя пачуцці, негатыўныя з'явы, яны нам перашкаджаюць станавіцца лепшымі.
Ты, можа, не можаш змяніць ворага, але даручай яго Богу ў малітве. Бог усемагутны, каб Бог сам разабраўся з тым ці іншым чалавекам паводле сваёй волі, але дзякуючы таксама тваёй малітве. Наступная справа – дапамога бліжнім. Яна можа выражацца розным чынам, перш за ўсё духоўна, праз малітву, пра што ўжо сказалі, але таксама і дапамога фізічная ў розных справах, таксама і матэрыяльная па меры магчымасці. І тут вельмі важнымі з'яўляюцца словы святой маці Тэрэзы з Калькуты, якая пакінула нам такія словы. Няхай вас не задавольвае даванне грошаў. Грошы гэта не ўсё, бо грошы можна здабыць. Бедныя патрабуюць нашых рук, каб ім служылі, і нашых сэрцаў, каб іх любілі. Далёка не ўсё купім за грошы. Напэўна, не купім здароўя, але таксама не купім любові. За грошы не купім прабачэння. Грошы ніколі не заменяць час, прысвечаны другому чалавеку, ніколі не заменяць усмешку, ніколі не заменяць прытуленне альбо добрае слова. І вельмі важна, каб мы пра гэта памяталі ў розных сферах нашага жыцця, каб мы часам не спрабавалі адкупіцца ад таго, што належыць да нашых непасрэдных абавязкаў. І тут, канешне, адным з прыкладаў, які можна прывесці, гэта роля хросных бацькоў. Падыміце руку, хто з вас мае хросніка ці хросніцу. Ну, амаль усе, да, ўжо нажылі, кажуць, так? І вось якая роля хроснага бацькі, хроснай маці? Не проста намінальна ім быць, але сама назва сведчыць пра тое, што мы з'яўляемся супрацоўнікамі родных бацькоў, іх памагатымі ў хрысціянскім выхаванні гэтых дзяцей, гэтых людзей. І пытанне, ці ты молішся за свайго хросніка, за сваю хросніцу, ці ты даеш прыклад сваім жыццём любові да Бога і да чалавека. Неаднойчы ёсць так, што хросныя дадуць канверсі на дзень нараджэння, і ўсё. Мяне не чапайце, я сваю ролю зрабіў. Да? Это толькі спонсорство называецца, а не быццё хросным бацькам альбо хроснай маці. Таксама, сёстры і браты, важным з'яўляецца зразуменне адносна іншых людзей, каб мы не баяліся прыняць, не кажу, што адобрыць, але прыняць іхнія памылкі, іхнія заганы, іхнія слабасці, так як Пан Бог кожнага з нас прымае. Канешне, кагосьці я цярплю, мушу цярпець, часам жонка мужа, муж жонку, да, бацькі дзяцей і так далей. Ну, але ж хтосьці мяне церпіць, правда? З маімі плюсамі, мінусамі. І не заўсёды мне пра гэта гаворыць. Да, ёсць такое. А мы неаднойчы любім так, каб усё было па-нашаму, я сказаў, і так павінна быць. Сёння сонца ўзышло не толькі над католікамі, не толькі над тымі, хто прыйдзе ў касцёл, альбо хто верыць у Бога. Усім Бог дае шанс жыць, шанс навяртацца, шанс перамяняцца і імкнуцца да вечнай айчыны. Што мы з гэтым зробім? Канешне, ўжо это наша справа і таксама наша ад Бога заданне. Таксама цярплівасць адносна маіх бліжніх. Даць магчымасць нашым братам, нашым сёстрам перамяняцца, даць магчымасць навяртацца, а не адразу таптаць нагамі і жадаць адно аднаму няшчасця. Памятаю, аднойчы прыйшла адна жанчына, ўжо старэйшая, і кажа, што хачу запісаць мшу. Я кажу, добра, якая інтэнцыя, што будзем пісаць? Кажа, пішыце так, каб Бог хутчэй забраў да сябе маю невестку, каб ужо памерла. Я кажу, слухайце, мы не можем так напісаць, як будем так молиться? Не пишите так, бо такая моя интенция. Я кажу, не, ну давайте напишем там об здоровье, там, о переменении. Она говорит, каким здоровьем? Что вы кажете? Я думаю, я на мое здоровье съела, я буду еще тут за ней молиться.
Вось. Я думаю, ну что тут отказать? Знаете, Дух Святый тады коли натхніў, я кажу так, давайте зробім так, каб было нікому не обидно. Запишем, каб першай померла тая, которая больше вредная. Она кажет, ой, не, пишите об здоровье, добре, хай буде так. Вось як чалавек адразу мяняецца, калі вось стане ў праўдзе перад Богом, і ну, можна ўсіх абмануць, правда, але Бога ж не абманем. Вось таксама і тут. Варта вучыцца, сёстры і браты, каб мы давалі другому чалавеку шанс на перамену і маліліся за сябе ўзаемна, таму што малітва – гэта зброя самога Бога, якім мы перамагаем зло ў нашым жыцці. Таксама фундаментальным элементам адносінаў паміж людзьмі з'яўляецца прабачэнне. Без прабачэння ніколі не будзе паяднання. І гэта прабачэнне не то, што на словах. Я табе прабачаю, але з табой не размаўляю. Прабачэнне павінна адбывацца ў сэрцы. Гэта нелёгка. Хтосьці патрабуе нават шмат гадоў альбо і палову жыцця, каб прабачыць. Але трэба прасіць Бога аб ласцы перамены уласнага сэрца. Сам Пан Езус кажа ў Вялікім посце: не рабіце жорсткімі сэрцы вашыя, бо жорсткасць сэрца – это самы галоўны грэх фарысеяў, кніжнікаў, якія укрыжавалі Езуса, якія настолькі былі гэтым аслепленыя, што не ўбачылі ў ім Сына Божага, а толькі сваю зайздрасць, сваю злосць, сваё нежаданне перамяняцца і навяртацца. І ўрэшце яшчэ адна справа, пра якую сёння хачу сказаць, гэта асабістыя харызматы. Што гэта значыць? Кожны з нас мае ад Пана Бога дары. Хтосьці добра спявае, хтосьці добра малюе, хтосьці, як кажуць, доктар ад Бога, хтосьці інжынер ад Бога. Калі б усе былі аднолькавыя, было б нецікава жыць. А як кажуць, нават часам, калі вы старэйшыя, нават калі ёсць з кім паругацца, і то весялей, чым са сценамі гаварыць. Да? І вось тут важна, каб мы давалі магчымасць сабе ўзаемна развівацца. Рабіць тое, што я люблю, што я умею, да чаго ляжыць маё сэрца. Маю на ўвазе, канешне, добрыя справы, не грэшныя справы. Ну, бо калі чалавек робіць працу, которую умее і которую любіць, то робіць гэта з радасцю, і таксама эфект працы ён нашмат большы, чым тое, калі я раблю штосьці з прымусу альбо чаго не умею. Ну, бо прыклад які? Калі взять, напрыклад, арганіста, не кажу пра вас, бо не ведаю, да? Арганіста паставіць у кухню, каб варыў абед, а повара пасадзім за арган, ну то што будзе? Не паесці, не паслухаць. Да? А кожны любіць добрую музыку паслухаць, смачна, добра паесці, гэта добра, гэта натуральна, але пры умове, што кожны займаецца сваёй справай. Таму важна, сёстры і браты, каб мы не ускладнялі жыцця ні сабе, ні іншым, а давалі магчымасць сабе жыць і развівацца так, як Пан Бог нас стварыў свабоднымі, здольнымі, радаснымі, і каб мы імкнуліся да святасці. І на заканчэнне нашых тых духовных разважанняў, нашых рэкалекцый, хачу пажадаць вам на гэты час Вялікага посту, і таксама на велікодныя святы, але на ўсё жыццё той веры, той надзеі, той любові, якія паходзяць з сэрца самога Бога. І каб нашыя сэрцы заўсёды былі поўныя гэтых цнотаў, і каб мы ніколі не забывалі пра радасць жыцця, хоць вакол шмат смутку, і каб мелі перад вачыма тое вечнае жыццё, якое чакае нас з Богам у вечнасці. Каб так, як сёння пры Божым алтары мы таксама сустрэліся у айчыне Божага валадарства, што дай Божа. Аминь. Вызнаем нашу веру, веру у одиного Бога,
Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и воединого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погодле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. З удячностью за дар веры и за ласку Святого Христу вознесем наши молитвы до Пана. Молимся за святый костел, каб ён нес людям Божие пробачение и надею на новое життя. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за христианские семьи, каб яны заховывали верность Богу и Евангелию. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за людей, якія адвярнуліся ад Бога, каб яны прыняли Яго слова и атрымалі ласку на вяртанне. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за тых, хто ў хуткім часе прыме сакрамент Христу, каб Христос щодро одарив їх своїми ласками. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, дякуючи кому ми прийшли до віри, каб Бог узнагородив їх і одарив своїм благословенням. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутних, каб ми годно подрихтувалися до зустрічі з воскреслим Паном у вічності. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о власти Божьей милосердности для спочилых Альбины, Витольда, Ядвиги, Янины, Юзефа и всех померлых семьев Болдовских и Исаак. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты покликал нас до уделу Твоим вечным житті, учини просим, как наше життя на землі було згодне з обіцяннями, даденими подчас хросту праз Христа, Пана нашего. Аминь. Спел номер 201. Дай
вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутній. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердный Боже, праз гэтую ахвяру очисти нас от провинов. Ласкаво просим Тебе, дай нам силы, как мы охотно пробачали братам нашим, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Гору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачыстылі наše сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб ад усходу солнца и до заходу складаў імні Твоему чистую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Иисус Христос уваскрас и спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом и крывёю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
другого прыстя с подякою складаем Тебе гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть умилостивлены. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Няхай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш с Найсвятейшей Панной Богородицей Марией, со святым Юсофом ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, усими святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе усяму свету супокой и избавление. Будь ласкавы умацовать у веры и любови костел Твой, яки пилигримуя на земли, со слугой Твоим папом нашим Франтишком, бискупом нашим Юзефом, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобою откупленным. Будь милостивы до просьбаў этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойча, ласкаво з'єднай з собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых, братов и сестер, и усіх, кто у ласцы Твоей одышоў з гэтага свету, милостиво прими у володарства Твое, где и мы спадзяемся быть, каб разом з ими заўсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якога адорваеш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усего злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой, Пане, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся.
Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как ты войшел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Верабей знаходзіцца ведом, а ластаўка гняздо, дзе кладзе птушанятаў сваіх. Пры алтарах твоих, Пане, войскаў нябесных, валадару мой і Божа мой, шчаслівыя тыя, хто жыве ў доме тваім, Пане, яны няспынна будуць хваліць Цябе. Спел номер 191. Благословляйте Пана все ягоды.
предстышны, як задаток хвалы небесной, покорно Тебе просим, как плен в этой таямнице проявлялся в наших учинках праз Христа Пана нашего. Поважаний ксьондз Юрий, ад усёй парафіі, ад самага маленькага сярдэчка до самага дарослага, мы хацім шчыра адудзячыць вам за той час, які вы былі разам з намі, за тыя сакраманты, малітвы, разважанні, якія вы правялі разам з намі. Што вы нашлі на гэты час, ну это гаворыць, што вы нас любіце, мы гэта ведаем. Хацім пожадаць вам, каб добры Бог даў вам здароўя, супакою душы, сэрца, і каб на вашым шляху сустракаліся як мага больш шчырых і разважлівых людзей. Дзякуй вялікі. Присядьте, ласка, и сейчас нас отойдет пасторских объявов на третью неделю Великого Поста. Конечно, всім вам дякуємо за супольну сьогодні молитву. Дякую тим, хто прибирав на цьому тижні каплицю за складене ахвярування, за ахвярування, які складаються так само на справу будови нашого костьола. За всіляку оказану допомогу, нехай добро Бог кожному з нас узнагородить за вашу щедрість і добриню. Сьогодні, насправді, як може всі чули, апошній день наших парафіальних реколекцій великопостних, тому так само від святаров, так само з усього серця щиро хочемо подякувати отцю Юрію за твоє служення тут у цьому часі, за послугу, за цей час супольний, який так само ви проводили, за сповіді, за науку, за дары мшичні, то за все щиро дякую. Ну, за те, що можемо подавати так само у святе одночне, святовство. І добре Бог благословляє. На гэтым тыдні в літургії ми відзначаємо 25 сакавіка у п'ятницю урочисте звістування на святейшей Панны, звістування Панны. Ва ўсіх касцёлах у гэты дзень в Беларусі 25 сакавіка уже традыцыйна адбудзецца акцыя духовнае усынаўленне, дзе супольна разам хочам маліцца у інтэнцыі абароны жыцця, у інтэнцыі абароны ненароджаны. Таму запрашаем таксама далучыцца да гэтай супольнай малітвы. Думаю, на працягу 25-го, так само ў бліжэйшую нядзелю таксама можна будзе гэта ўчыніць. А іншыя святыя у пятницу будуть у наступному порядку о 7 годині, 12 і 19. Пашка крижова шляху. Ось, так, вот тут, это ж пятница. И еще это заходит. У нашей каплицы у часе посту відбуваються покутне набоженство, на яке хочемо щиро всіх вам запросити, крижовий шлях у п'ятницю у 10:30 и так само в ближайшую пятницу в 18:30. Просто что маем урочистость. Песни жальбы в неделю перед Святой Мшой 9 и 12 године. Крыжовый шлях для в суботу о 13 године. Подчас посту у пятницу Святая Мша о 7 године. 10:30, ну і так само 19 годині вже так само з нагоди цієї урочистості, яка буде в ближайшу п'ятницю. На сьогодні після кожної святої мши відбудеться збор ахвярування на Карітас традиційно у третю неділю Великого Посту, що в Білорусі. Хочемо нашими ахвярами і молитвою так само підтримати найбільш потребуючих. Це так само дар нашого серця, тим, чим хочемо поділитися з тими, хто найбільш потребує того. До этой ахвярности щиро всіх вас запрошаємо.
Кожного вторик у 18:45 у каплиці відбувається набоженство про заступниця святого Антонія Подванська. Кожну середу запрошую на набоженство до святого Юзефа. А всім юбілятам іменинникам надихочучи тим і складати ліпше пожаданні Божого благословення, здоров'я і всіх потребних ласкав. Я так само зі свого боку дякую Пану Богу за дар бути тут разом з вами у цей святий, цудовний час, за дар цих реколекцій. Дякую так само вашим душпастерам за запрошення, за довір, за так само эту братерську супольність, яку створюють. Дякую так само вам, брати і сестри, за те, що були, що терпливо слухали, за свідчення вашої віри, за вашу радость, усмішки, ну і до того, що сказав наприкінці науки, до тих пожаданнів віри, надії і любові, жадаю так само, як опроча ось ваших духовних святинь, ваших серців, так само ця святиня тут неспинно узростала, як много худшей, дякуючи так само Божій ласці і вашим молитвам, і зі свого боку так само запевнюю об молитві, об усіх потрібних ласках для вашої парафії. Прийміть Божє благословення. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Найсвятіше серце Єсуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Єсу, ти бачиш, криш твой не минаю. Єсу, ти бачиш, крижа не боюся. З болем на криж твой тяжкий позираю. До трона Бога на землі гнуся. На криж кладу я все мои жадані. Тут прибиваю грешних думок брої. Серць свой шукаю, я во крижованні. Здесь под короны кров тяче на скроні. Ставши под крижем, стомленный собою, прагну я в сердце нести криж завсёды, как не глумился ворог надо мною, как прожить шляхом правды и свободы. Американский звездовал Пани Марии и зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоне твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей.
раба панская, няхай мне станется погодля Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. А Слово сталося телом и поселилось между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Вечный odpoczynek дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Нехай odpoczywaють в покої вечним. Аминь.